Лукашенко шкодзіць захаду з глобальнага поўдня. Сябра Лукашэнкі арыштавалі наўпрост у палацы, якім чынам беларускі дыктатар паказаў, што ён сапраўды спалохаўся. Віце Лукашэнку паўціннік, хто яго павіншаваў словамі пад вашым чуткім руководствам. Беларускія службы пішчом просяцца ў Літву. Не дамогшыся прасоўвання адносінаў з цывілізаваным светам на дыпламатычным узроўні, Лукашенко працягнуў рабіць сваю чорную справу шкодлівасці і помсты. Колькасць паветраных балонаў з кантрабанднымі цыгарэтамі павялічылася, лік пацярпелых ад гэтага дарос да рэкорднай на сённяшні дзень лічбы. Дагэтуль спадзяваліся, што самыя актыўныя атакі ўжо мінулі, прынамсі ў лістападзе. Нагадаю, самай напружанай улады Літвы назвалі ноч на 24 лістапада. Тады тэрарыстычная атака доўжылася ад 17 гадзінаў увечары ў суботы да 2 ночы на нядзелю. З гэтай нагоды вільнюскі аэрапорт быў вымушаны адмяніць 13 рэйсаў, а яшчэ 6 самалётаў перанаправілі ў Каўнас. Усяго ў паветранай прасторы зафіксавалі больш за 40 метаазондаў. Тады падсумоўвалася, што за некалькі тыдняў не здолелі планавана перасоўвацца па свеце больш як 30 тысяч асобаў. 200 з плюсам рэйсаў было перанакіравана. Аказалася, што тая лістападаўская ноч была яшчэ кветачкай. Мінулымі вечарам і ноччу колькасць шароў узрасла ў 1,5 разу, і іх было ўжо больш за 60, а пацярпелых толькі за адну ноч назбіралася больш як 3000 чалавек. І адмянілі ўжо 22 рэйсы. Кіраўнік нацыянальнага цэнтру ўпраўлення крызіснымі сітуацыямі Вілмантас Віткаускас заявіў пра павышаную актыўнасць кантрабандных аэрастатаў у небе над Літвою. Новыя і больш жорсткія меры процідзеяння гэтым гібридным атакам будуць абмяркоўвацца на снежаньскім паседжанні Дзяржаўнага савету абароны, паведаміў дарадца прэзідэнта Літвы Гітанаса Наўседы Рыдас Ясюлёніс. Бо паводле Вілмантаса Віткаускаса, нагадаю, кіраўніка нацыянальнага цэнтру па ўпраўленні крызіснымі сітуацыямі, зараз склалася ўражанне, што кантрабандныя шары наўмысна запускаюцца ў зоны, небяспечныя для авіяцыі. І вецер тут ні пры чым. У сувязі з крызіснай сітуацыяй у апошні час было праведзена некалькі паседжанняў камісіі нацыянальнай бяспекі. Апошні раз яна праводзілася 18 лістапада. Пытанні гібридных атакаў з боку Беларусі і далей будуць у цэнтры ўвагі сустрэчаў на нацыянальным і міжнародным узроўнях, напрыклад, 4 снежня, калі ў рызе збяруцца прэзідэнты краінаў Балтыі, каб абмеркаваць перш за ўсё меры бяспекі і абароны ад гібриднага варварства Беларусі і Расіі. Прэзідэнт Латвіі Эдгар Рынкевіч, кіраўнік Эстоніі Алар Карыс і першая асоба Літвы Гітанас Наўседа абмяркуюць сярод іншага і пытанні нацыянальнай, палітычнай і энергетычнай бяспекі, а таксама актуальныя моманты Дня еўрапейскага звязу ў падтрымку Украіны. Беларускія высокія чыноўнікі не падаюцца такімі разумнымі і разважлівымі, таму і не жадаюць балтыйцы з імі ўвогуле хоць аб нечым размаўляць. Але чыноўнікі рэжыму яшчэ больш ад сябе адварочваюць. Так старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу, дарма што былы кагабіст, генерал-маёр у адстаўцы грамадзянін Сергіенка з вышыні свайго інтэлекту заявіў на сустрэчу з супрацоўнікамі гомельскага дома будаўнічага камбінату, што ўлады Літвы паводзяць сябе як малыя, нашкодзіўшыя дзеці. Совершенно не цивилизованно абсолютно закрытие пунктов пропуска. А кого вы пугаете? Вы же пугаете собственных народов, собственных польских бизнесменов, собственных своих же перевозчиков. Поляки уже 2 пункта пропуска открыли. Но это такая, понимаете, политическая игра. Это как непонятно на кого и за что обидевшиеся, нашалившие дети. У пісьменніцы-крыміналісткі Александры Марынінай ёсць кніга «Закон 3 атрицаний», дзе прапісана цудоўная жыццёвая мудрасць. Нічога не рабі, не кажы і не думай, калі цябе пра гэта не просяць. Беларусь, ганьбячы Літву і ўвесь еўразвяз, пішчом лезе туды, падзеючыся хоць на якое супрацоўніцтва. Спачатку Міністэрства замежных справаў абурылася, што дагэтуль не атрымала ад Літвы афіцыйнай інфармацыі аб інцыдэнце на Ігналінскай атамнай электрастанцыі. Тут, аказваецца, узгадалі пра нейкія міжнародныя нормы прыстойнасці. Нягледзячы на дзейныя міжурадавыя пагадненні, гаворыцца ў звароце Міністэрства замежных справаў Беларусі дамову паміж адпаведнымі рэгулятарамі 2 краінаў у сферы бяспекі, як тут узгадалі пра дагавор о бяспецы, а таксама па лініі органаў па надзвычайных сітуацыях аб аператыўным паведамленні пра ядзерныя аварыі і абмене інфармацыяй пра ядзерныя ўстаноўкі, мы не атрымалі інфармацыі пра тое, што здарылася на Ігналінскай станцыі, сказаў прэс-сакратара беларускага МЗС. Міністэрства па надзвычайных сітуацыях накіравала нават адмыслоўцаў у цэнтры хімічнай і радыяцыйнай абароны ў памежны Браслаўскі раён. Аднак перавышэння кантрольнага ўзроўню радыяцыі не зафіксавалі. Таксама Беларусь прапанавала сваю дапамогу ў ліквідацыі аварыі, калі такая сапраўды была, літоўскаму боку, але таксама ніякага адказу не атрымала. Направленные подразделения и специалисты Центра химической и радиационной защиты Республиканского отряда специального назначения «Зубр» для контроля уровня радиационного фона. МЧС проинформировала литовскую сторону о готовности оказать необходимую помощь, соответственно, в ликвидации последствий инцидента и в соответствии с двухсторонним белорусско-литовским договором запросила сведения о
происшедшей чрезвычайной ситуации на Игналинской атомной электростанции. Данные сведения необходимы для того, чтобы оценить угрозу возникновения радиационных последствий и принятия исчерпывающих мер безопасности. На данный момент ответ от литовской стороны не поступал. Дзіўная справа. У лебезятніцкай плебейскай Беларусі чыноўнікі павіншавалі старэйшага сына Лукашэнкі так, як ніколі не віншавалі самога крывапійцу. Віце напярэдадні споўнілася паўста, і першым стараўся паспець вызначыцца старшыня Беларускай федэрацыі футболу Яўген Булойчык. Чалавек сам па сабе з выгляду смешны, але дадаў да свайго іміджу яшчэ і гору іроніі, выкарыстаўшы па сутнасці службовае становішча, бо ягонае шчырае і шчодрае віншаванне было выдадзена на афіцыйным сайце Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футболу. Уважаемый Виктор Александрович, от себя лично и Ассоциации Белорусской Федерации футбола от всей души поздравляю вас с 50-летним юбилеем. Ваша деятельность на посту президента Национального олимпийского комитета Республики Беларусь является образцом эффективного руководства и преданности своему делу. Под вашим чутким началом белорусские атлеты добиваются высоких результатов на самых престижных международных соревнованиях, прославляя нашу страну по всему миру. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия вам и вашей семье, неиссякаемой энергии, мудрости в решении поставленных задач и новых больших побед для белорусского спорта. Успехов во всех начинаниях. С уважением, председатель АБФФ Евгений Булойчик. И коли Булойчик яшчэ салага ў дзяржаўнай сістэме координат плебейства и субординации, то министр спорту Ковальчук давно пропаленный конъюнктурщик. Слухайте, як у яго душевно атрымалася. Поздравления с юбилеем президенту Национального олимпийского комитета Беларуси Виктору Лукашенко. Уважаемый Виктор Александрович, примите искреннее поздравление с юбилеем. Благодаря вашему глубокому пониманию происходящих процессов в мировом спорте, лидерским качествам, энергии, целеустремленности и мудрому руководству, Национальный олимпийский комитет последовательно укрепляет свои позиции, создает условия для успешных выступлений наших спортсменов и продвижения спортивных инициатив в Беларуси на международной арене. Ваше внимание к спорту, особенно к детскому, это не только залог будущих побед и достижений наших спортсменов, но и надежный фундамент, который формирует будущее поколение. Именно благодаря вашей заботе и поддержке молодые талантливые атлеты получают возможность расти, развиваться и реализовывать свои мечты, а страна гордится своими будущими чемпионами. Ваша мудрость, второй раз слово «мудрость» использовано, и искреннее желание сделать спорт доступным для каждого вдохновляют тренеров, родителей и детей идти вперед и достигать новых вершин. В этот знаменательный день хочу сказать вам большое спасибо за помощь и неоценимый вклад в развитие спорта в нашей стране, за те личные усилия, которые вы вкладываете в развитие нашего белорусского спорта. От всего сердца желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, благополучия, неиссякаемой энергии, новых идей и сил для реализации всех намеченных планов. Пусть ваши желания воплощаются в жизнь, а победы белорусских спортсменов приносят вам радость и вдохновение. Конечно, хлусні тут 99%. Не будь тое сын самога, упэўнены, што віншаванні былі больш сухімі і прагматычнымі. Застаецца дадаць, што таму Віце Лукашэнку спорт да сірэневенькай зоркі. Ну так, любіць на матацыкле пабачыць, злятаць на гонкі Формулы-1 у Абу-Дабі, зразумела, не за свой рахунак, але каб ён любіў спорт, тым больш гульнявыя віды, быў заўзятарам, гэта хіба здарэцца толькі ў наступным ягоным жыцці. Подноготное белорусское телеграфное агентство, полностью накормленное Лукашенком, поведомило, что Гвинея-Бисау приходит у себе после державного перевороту. Это так званый переворот здарился 26 листопада. Спочатку 23 листопада там пройшли президентские выборы. Выборкам мусіў поведомить про их выники 27 листопада. Однако дзейны президент Умару Сисоку Эмбала, який приезжал у Менск до Лукашенки у сёлетнім траўні и был обраны на посаду аккурат у тым самым 2020 году, раптом днем раней заявил об своей перамозе. Як, до речі, і лідер опозиции Фернандо Диеш. У выніку Сісоку затрымалі ў той жа дзень у ягоным прэзідэнцкім палацы вайскоўцы, і ўчора ў пятніцу ён быў эвакуяваны ў Дакар па даручэнні прэзідэнта Сенегала. Гэтая ситуация так напужала Лукашенко, что у той же день, 26 листопада, ён даў указанне свайму Ваніку Бракову, міністру ўнутраных справаў, арганізаваць трохдзённыя вучэнні па процідзеянню вулічным акцыям. А так падумалася, з чаго гэта праз 5 гадоў пасля таго, як усё быццам бы улеглася ў думках Лукашэнкі рэжыму узгадваць пра небяспеку ад уласнага народу. Вось так беларусы і жывуць ад суму да суму. Гэта ўсё на сёння. Нядзельныя навіны вам прапануе Зміцер Лупач. Да пабачэння.